Прэс-канферэнцыя, прысвечаная юбілею Магілёва, адбылася ў межах 3-га абласнога форуму маладых журналістаў. Тэма 750 старонак магілёўскай гісторыі, 750 інфармацыйных нагод для СМІ. Спікеры прэс-канферэнцыі расказалі, якім будзе дзень горада. Да галоўнага магілёўскага свята застаўся месяц. Свой юбілей Магілёў традыцыйна адзначыць 28 чэрвеня, у дзень вызвалення горада ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Але гараджане і цяпер жывуць у прачуванні свята. Гэтаму садзейнічала сур'ёзная прамоўшн-кампанія, у якой жыхары абласнога цэнтру прынялі самы актыўны ўдзел. Гэта стварэнне лагатыпу, які зараз упрыгожвае кожны магілёўскі куток, конкурсы і праекты да свята ад гарадскіх устаноў і прадпрыемстваў. Як прагучала на канферэнцыі, святкаванне юбілея пачне з ушанавання памяці савецкіх салдат і афіцэраў, што загінулі падчас вялікай айчыннай вайны. Лепшыя ў сваёй справе будуць узнагароджаны спецыяльнай прэміяй магілёўскага гарвыканкама «Дасягнення». Канешне, магілівча ждёт незабываемае шоу. Это итоговае мерапрыяцце, которое будет красивым, которое будет незабываемым, которое будет интересным, который будет трогательным, который будет радостным. На свята чакаюць гасцей з гарадоў-пабрацімаў, якія рыхтуюць для Магілёва падарункі. У горадзе ўжо ёсць тульскі і маскоўскі дворыкі, памятныя знакі ад сяброў і партнёраў. Сёлета іх стане больш. Мы надеемся, будет незабываемый подарок от наших китайских друзей и партнёров. Это шоу фейерверков, которому мы тоже уже сегодня вместе готовимся. Свят абяцае стаць грандыёзным. Па словах яго арганізатараў, самае галоўнае зрабіць так, каб кожны магілёўчанін адчуў сябе яго часткай. І сродкі масавай інфармацыі лепшы дапаможнік у гэтай справе. Прэс-канферэнцыя і тэматычныя секцыі сталі заключнай часткай 3-га форуму маладых журналістаў. Ірына Бардзіловская, Александр Арцем'ю, навіна рэгіёна.